Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Парламенцкія выбары пройдуць 7 лістапада 2019 года, за 10 месяцаў да заканчэння паўнамоцтваў дзеючага складу парламенту. Пра гэта 19 красавіка падчас выступу з пасланнем да народа і парламента заявіў Александр Лукашенко. Але ці законна гэта і ці не супярэчыць гэта Конституцыі, якім іншым заканадаўчым актам, мы сёння і абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі, а гэта дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая і коаардынатар кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары Владимир Лабкович. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Спадарня Ганна, да вас першае пытанне як да чалавека, самага з нас тут сабраўшыхся, самага зацікаўленага ўсім гэтай сітуацыі. Так, зразумела, што даўно ўжо ішлі размовы пра тое, што, магчыма, адны з выбараў, ці парламенцкія, ці прэзідэнцкія, перанясуць на больш ранішні тэрмін. Тым не менш, калі вось прагучала гэта фраза пра тое, што менавіта парламенцкія выбары пройдуць раней на 10 месяцаў, якая была рэакцыя дэпутатаў? Тишина в зале. Ну, то есть, как бы такой, даже посмотрите, на сегодняшний день, какой бы то ни было реакции от членов там, Палаты представителей не последовало. Ну, может быть, это связано с тем, что они разъехались по округам? Ніхто не сказаў, што як жа ж так можна, гэта супярэчыць там заканадаўству, гэта вот наши паўнамоцтвы вот, і гэтак далей. На сегодняшний момент, вот я, правда, не смогла пообщаться там с депутатами, с большим количеством депутатов, но пока этот вопрос не обсуждается в Палате. Владимир, ваше меркаванне, все ж таки кажуць, што нішто не парушаюць, можна крыху раней, а як вы думаеце, ўсё ж таки парушаеце не штосьці? Я глыбока перакананы, што, конечно, парушаеце. Я лічу, што размову трэба весці не палітычную, калі мы там меркуем, а юрыдычную, просто суха юрыдычна. Артыкул 94 прадугледжвае Конституцыя, што парламент абіраецца на 4 гады. Это значыць, што выбаршчык, як асноўны заканадаўца ў краіне, даручыў гэтым 110 чалавекам прадстаўляць яго інтарэсы, фармаваць законы на працягу 4 гадоў. Фактычна 8 сесіяў парламента. Мы маем сітуацыю, калі без любой юрыдычнай нагоды галава дзяржавы, які, гэтым ніхто не спрачаецца, мае права, ён мусіць нават прызначаць сваім указам выбары дэпутатаў, скараціл гэты тэрмін на 1 год, то бок пазбавіў грамадзян Беларусі сваіх, скараціл паўнамоцтва прадстаўнікоў нашых грамадзян на год сваім аднаасобным рашэннем, нават, скажем, не паспрабаваўшы гэта патлумачыць. Просто сказаўшы, як вот, калі зараз тое, што казала Ганна, нават з дэпутатамі это ніхто не абмяркоўваў. То бок, скажем, усіх паставілі перад фактам. Выбаршчыкаў, дэпутатаў, іншыя органы ўлады. І, на маю думку, артыкул 94 груба парушаны. Таму што тэрмін паўнамоцтва парламента скарочаны на год. Але калі лічыць нават сесіямі, на 2 паўнавартасныя сесіі працы гэтага парламента. Такім чынам, вот ідзе спрэчка пра тое, што адны кажуць, што гэта просто раней вот перанеслі, другія кажуць, што гэта ж атрымліваюцца датэрміновыя выбары. Так якія выбары? Можна казаць, што это датэрміновыя выбары ці не? Ну, во-первых, давайте говорить о том, что пока президент сказал, какого-то нормативного акта, как то указ, не существует. Поэтому мы пока обсуждаем только возможность того, что в случае назначения выборов там, на 7 ноября или на 17, как предложила глава ЦИК, это будет нарушением Конституции. Если мы говорим о том, что в Конституции предусмотрена и возможность досрочного распуска парламента, и возможность досрочных выборов, но это абсолютно 2 разные процедуры.
абсолютно разные процедуры. То есть досрочные выборы возможны в нескольких случаях. Например, когда там, депутат в силу каких-то обязанностей, в силу каких-то причин не может выполнять дальше свои обязанности. Значит, например, на отдельно взятом округе назначаются там досрочные выборы. Если, опять же таки, в соответствии с Конституцией есть решение Конституционного суда о грубом нарушении парламентом своих конституций, и тогда тоже как бы распускается парламент и назначаются досрочные выборы. Это, еще раз повторяю, но это абсолютно разные вещи. Сейчас мы говорим о том, что в случае назначения досрочных выборов это разрешено Конституцией. Будет сокращен срок полномочий парламента, что нарушает Конституцию. То есть, если есть вот такая коллизия, то есть, да, досрочные выборы могут быть, но сокращение срока полномочий парламента быть не может без уважительных причин. То, как объясняет это глава ЦИК, что это может политизировать общество, простите, такого основания в Конституции нет. В Конституции точно прописано недоверие правительству, выражение вотума недоверия правительству, несогласование кандидатуры премьера 2 раза или по решению Конституционного суда в случае грубейшего нарушения законодательства Республики Беларусь. Все. Никаких совпадений сроков выборов, политизация общества, нецелесообразность. Таких оснований нет. Ну и, в принципе, с моей точки зрения, провести выборы в 1 год – это экономия бюджетных средств. Выборы всегда, и глава ЦИК всегда говорит о том, что это не дешевое удовольствие. Наверное, сейчас у нас, да, выборы очень важная часть политической жизни страны. Но если мы можем сэкономить, ну, давайте будем экономить. Пакуль што вось спадарыня Ганна казала пра тое, ці ёсць якія ці няма якіх падстаў для таго, каб правесці датэрміновыя выбары. Але калі вот паслухаць спадарыню Ярмошыну, то яна кажа пра тое, што у заканадаўстве прапісана, што выбары павінны адбыцца не пазней за нейкі тэрмін. А наколькі яны пройдуць раней, гэта ўжо не суть важна, і пра ніякія датэрміновыя не ідзе размова. Конечно, не ідзе размова про датэрміновыя выборы. Еще раз хочу сказать, то, что, як я зразумел, и думаю, что не только я, выступ Лукашенко, он сказал про терминовые выборы, только он так термин свой разумеет, термин парламента. На конт того, что артикул 91 Конституции кажа об том, что выборы повинны отбыться не позднее 4 месяцев, и дата голосования не позднее 30 дзён да сканчэння паўнамоцтв парламента. Гэта норма, якая абараняе нас ад сітуацыі, каб у краіне не здарылась сітуацыя, што яна засталася без органаў улады, без парламента в прынцыпе. Тут потому что калі кіравацца такой логікай, што все, што раней можна, ну тады можна прызначыць выборы на наступны дзень пасля абрання парламента, паглядзець, што не тых абралі, і сказаць, ну давайте праз год, на працягу года нельга, ну праз год яшчэ раз паспрабуем вас всех абраць. Таму што мне не падабаецца тых, каго абралі. Бо ёсць абсолютно жесткая императивная норма. Термин полномочий парламента 4 годы. Кропка. Все. 4 годы. Это значит то, что 4 годы гэтыя депутаты, пакуль яны не створаць ситуацию датэрміновых выборов, абавязаны выконваць свае абавязкі дэпутатаў. І все іншыя органы ўлады павінны з гэтым лічыцца і паважаць, у першую чаргу прэзідэнт. А такім абсалютна беспадстаўным, абсалютна невытлумачальным і юрыдычна безграмотным рашэннем, мы яшчэ раз прадэманстравалі у 25-годзе Конституцыі ее ролю, месца і ўвогуле, скажем, яе вагу для гэтай улады і, в прынцыпе, ролю і месца парламента як органа ўлады, які незалежны ад іншых галінаў улады, таму што мы бачым, што ён абсалютна не абаронены нават Конституцыі ад любых пажаданняў палітычных маніпуляцыяў з боку прэзідэнта. Зразумела, што выбары парламента прызначае кіраўнік краіны сваім указам. Але калі такая сітуацыя, тэрмін ваш дэпутацкі скарачаецца амаль фактычна на год, вы можете сказаць, што я не згодная, ці там парламент можа сказаць, я не згодная, ці калі ёсць ужо указ, то ўжо
Нет, Выбачайте. любой акт там, законодательный может быть оспорен, если это будет там указ или декрет президента, это указ, это Конституционный суд, он должен вынести заключение о соответствии того или иного указа президенту Конституции Республики Беларусь. Но здесь, опять же таки, мы, в отличие от любой там, исполнительной власти, мы законодатели, мы соблюдаем Конституцию, мы соблюдаем регламент Палаты представителей. Так вот, согласно Конституции, согласно регламенту, согласно закону о Конституционном суде, право обращения в Конституционный суд принадлежит Палате представителей, не депутату. Да? То есть, если право законодательной инициативы принадлежит каждому из 110 депутатов, и это вот такое преимущество депутата, да, закрепленное в Конституции, то право обращения в Конституционный суд принадлежит Палате как органу. Но у меня есть опыт обращения, попытки обращения в Конституционный суд по декрету номер 3, когда Палата не поддержала данное предложение. Нават былы старшыня Канстытуцыйнага суда спадар Рыгор Василевич выказаўся, што ніякай калізіі і ніякай супярэчнасці з Канстытуцыяй тут няма. Вы зараз спрачаецеся з былым старшынёй Конституцыйнага суда? Не, я не спрашаюсь с былым старшынём Конституционного суда, на жаль, его тут няма. З задавальненнем бы паспрачаўся, і не толькі по гэтаму пытанню, а ўвогуле, скажем, про ролю і месца і канстытуцыяналізма і Конституцыйнага суда ў Беларусі. Але, скажем, в дадзеным выпадку я спрабую цытаваць Конституцыю, якую, на жаль, тыя, хто придумали гэтую палітычную маніпуляцыю, альбо не читали, альбо наўмысна абсолютно демонстративно порушаюць. Я, наверное, тут немножко вступлюсь за Василевича, да, потому что он как раз-таки говорит о том, что ничего антиконституционного в досрочных выборах нет. В досрочных, конечно, нет. Понимаете, но он забывает о том, что эти досрочные выборы могут привести к сокращению полномочий парламента. И вот именно это есть нарушение Конституции. То есть не досрочные выборы как таковые, а сокращение полномочий парламента. І это ўвогуле такая юрыдычная казуістыка. Тое, што адбудзецца альбо 7 лістапада, альбо 17 лістапада, гэта недатэрміновыя выбары, таму што яны не прайшлі працэдуру, якая патрэбная для того, каб у краіне адбыліся датэрміновыя выбары. Да. У нас незаконна прызначаны тэрміновыя выбары, могуць быць прызначаны незаконна тэрміновыя выбары, якія прызначаюцца з грубым парушэннем закона праз штучнае скарачэнне паўнамоцтва парламента на год. Но гэта тэрміновыя выбары, яны будуць адбывацца па працэдуры, якая прадугледжвае тэрміновыя выбары. Толькі вот у нас тэрмін незаконны. Вот и все. Да. То есть атрымліваецца, што зараз мы гаворым пра такое незаконное и штучное скорочение термину паўнамоцтваў депутата. Толькі пра гэта, да. Таму што, яшчэ раз тое, што абсалютна слушна Ганна працытавала, для датэрміновых выбараў патрэбна юрыдычна-палітычныя подставы, якія павінны скласціся ў краіне. На дадзены момант іх няма, і ні штучна, ні натуральна. Таму, да, у нас будут адбудуцца незаконныя по тэрміну з парушэннем Конституцыі тэрміновыя выборы депутатаў наступного склікання. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, в студии для вас працуе Зміцер Лукашук и разом с депутатом Ганной Конопадской и правооборонцем Уладзем Лапковичем мы обмярковываем рашэнне, ці заявку кіраўніка Беларуси на то, что парламентские выборы пройдут на 10 месяцев раней термину. Это не я, это кто-то другой. Бросил во тьмы покой белое тело дня. Это не ты, это сама печаль. Крошит небес хрусталь под ноги пустоты.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Мазырскі НПЗ хоча выставіць Расіі рахунак за рамонт сапсаванага абсталявання. На мазырскім нафтаперапрацоўчым дарагое абсталяванне, нагадаю, сапсавалася ад неякаснай расійскай нафты. Гэта пацвердзіў Еўрарадыё намеснік галоўнага інжынера мазырскай НПЗ Дмітрый Шурпач. Абсталяванне падверглася карозіі з-за нафты з высокім утрыманнем хлору. Нагадаю, што апошнія некалькі дзён на завод паступае нафта гатунку «Юралс» з высокім утрыманнем хлорарганікі. Гэтая сыравіна валодае павышанай каразійнасцю, што і прывяло да сапсаванага абсталявання. Рабочыя дэманціравалі яго і распачалі рамонт. У мінскіх кватэрах ад сённяшняга дня адключаць батарэі. 22 красавіка камунальнікі завяршаюць ацяпляльны сезон. Для адміністрацыйных будынкаў і прамысловых прадпрыемстваў ён быў завершаны яшчэ 9 красавіка. Паводле заканадаўства мясцовыя органы ўлады вырашаюць адключыць ацяпленне, калі сярэднесуткавая тэмпература цягам 5 дзён трымаецца на адзнацы 8 градусаў і вышэй. Лідія Ярмошына не лічыць парламенцкія выбары датэрміновымі. Так склалася, кажа яна. Нагадаю, парламенцкія выбары за 10 месяцаў да заканчэння тэрміну працы не з'яўляюцца датэрміновымі і не пярэчаць заканадаўству. Так гучала заява Лідіі Ярмошынай, каментары парталу Тутбай. Еўрарадыё працягвае разглядаць гэтую тэму, у тым ліку і адразу пасля выпуску навінаў. У аўторак будзе без ападкаў, вецер днём парывісты, уначы 2,8, месцамі ад 0 да +1, у дзень да 21 градуса цяпла, а заўтра ўвогуле да 24. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з дэпутатам Ганнай Канапацкай і праваабаронцам Уладзем Лапковічам мы абмяркоўваем магчымы, хутчэй за ўсё ўжо так і будзе, перанос на 10 месяцаў раней парламенцкіх выбараў. Вот чарговы раз прагучала ў нашым блоку навінаў пра тое, што Ярмошына заявіла, што выбары гэтыя не будуць датэрміновыя. Але вот тут мы ўсе згодныя з тым, што гэта не датэрміновыя выбары. Нет, это не досрочные выборы, потому что для проведения досрочных выборов нет оснований, которые предусмотрены Конституции. То есть это очередные выборы, последствием которых будет досрочное прекращение полномочий парламента. Что порушает Конституцию Республики Беларусь. Все, конечно, выборы терминовые, да. Тут я, Лидия Михайловна, абсолютно Мы все дружно, права. согласны с Лидией Михайловной. Удивительно рядом. Лидия Михайловна, мы все дружно с вами згодныя. Выборы гэтыя не датэрміновыя, а тэрміновыя ці пазатэрміновыя. Не, они просто терминовые, якія порушаюць Конституцию. Якія вырашылі зрабіць тэрмінова, таму што яны зараз неабходны з нейкай прычыны. Тым не менш, само парушэнне ў тым, што скароціцца тэрмін. Дэпутаты на 10 месяцаў меней адпрацуюць запланаванага. Ўсё ж такі, спадарня Ганна, Уладзе гаварыў мінулы раз, што выбаршчыкі далі права на 4 года дэпутатам прадстаўляць іх інтарэсы, працаваць над законапраектамі, і гэтак далей, займацца тым, чым займаюцца дэпутаты 4 гады. Вашы выбаршчыкі будуць абураныя тым, што ваш мандат будзе на 10 месяцаў меньше, чем яны вам доверили. У меня уже они написали и в Фейсбуке, и написали на почте, что Анна Анатольевна, как так, у вас же такие планы, вы же работаете, а кто, если не вы? То есть они не просто будут, они уже есть. Да, то есть уже есть волнение. Но ситуация заключается в том, что даже сейчас в Палате представителей, у депутатов запрашивают возможные законопроекты для того, чтобы внести в план законотворческой деятельности на следующий год. И просто будет, укорочена возможность реализовать те задумки, те идеи, которые люди хотят. Уладзе, калі ўсё ж такі тут, я не ведаю, только недатэрміновае, і калі парушэнне Канстытуцыі толькі ў тым, што скарочаны тэрмін працы дэпутатаў, то ці можна, я не ведаю, праз
Конституцыйны суд, праз нейкія там іншыя, можа быць, звычайны суд, нейкім чынам вот, ну, падаць петыцыю, падаць там зыск, там, ці яшчэ нейкім чынам адстаяць права? Ну, юрыдычная працэдура аспрэчвання гэтага указа, калі ён будзе, а я все ж таки лічу, что, конечно ж, ён будзе, потому что это не просто там где-то там президент ляпнул, а ён гэта сказал, калі выконваў свой конституцыйны абавязак, выступаючы перед народом и парламентом падчас своего ежегодного послания. Он это обязан рабіць, ён гэты абавязак выканаў и окрэсліў свае планы, потому что ён тут выдае указ. Вяртаючись до магчымасці аспрэчвання, вось тут как раз таки з гэтым вельмі цяжка, потому что в дадзенай ситуации, калі мы кажем про неконституцыйнасць будущего указа, то тут арбітрам выступает Конституцыйны суд. Ніякія іншыя там суды агульнай юрысдыкцыі не могуць даць юрыдычную ацэнку, правовую ацэнку, наколькі той ці іншы указ не адпавядае Конституцыі. Тут ситуация такая, что толькі Конституцыйны суд. Ну, а у нас вельмі абмежаванае кола суб'ектаў, якія маюць права звяртацца в Конституцыйны суд, и их зворот в Конституционный суд будет императивным для суда, для того, чтобы начать процедуру конституционного разгляда конституционной справы и оценки. В данной ситуации, тут я погоджусь со спадарней Ганной, нават один особный депутат и нават 110 особных депутатов не валодаюць гэтым правом. Это повинно быть принято згодна с законодавством и с регламентом Палаты прадстаўнікоў, як рашэнне Палаты прадстаўнікоў. Альбо это повинен звернуться сам президент, альбо это может звернуться там, Верховный суд, по-моему. Ну, докладно президент альбо парламент могут звернуться. Я моцна сумняюсь. У нас створена такая система, что Конституцыйны суд фактично выкинуты з прасторы, калі ён может бараніць канстытуцыйныя правы па зваротах грамадзян. Там есть вельмі неабмежаваная колькасць, калі грамадзяне могуць звярнуцца, калі ёсць калізія в праве, і то гэта не абавязкова для Конституцыйнага суда разглядаць такія справы, сыходзячы з законам аб Конституцыйным судзе. Але, ну, я лічу, што прававая сістэма створана так, што не аспрэчыць гэта будзе немагчыма. Спадарня Ганна, вот на пачатку нашай размовы я вот пачаў вам з пытання, як адрэагавалі дэпутаты на тое, што іх тэрмін паўнамоцтваў скароціцца на 10 месяцаў. Вы сказалі, прамаўчалі. Адпаведна, я вот магу нават прагназаваць, якая была рэакцыя дэпутатаў, калі б вы, да прыкладу, прапанавалі ім звярнуцца ад імя Палаты прадстаўнікоў Конституцыйны суд і праверыць на адпаведнасць Конституцыі будучы указ кіраўніка краіны аб прызначэнні выбараў там на 7 ці на 17 листопада. Ну, мы уже тоже вспоминали и горемычный третий декрет, и последний как бы вот такой конфликт, который произошел у меня внутри Палаты представителей, это возражение президента на 2 законопроекта, которые были приняты Палатой в декабре месяце единогласно. Да, то есть, вы смотрите, в декабре месяце Палата представителей единогласно, то есть даже я голосовала за принятие этих законов. Да, это был закон об инвестициях и закон о приватизации и расследовании там имущества. Да, длинное название. Да? Вот. 6 февраля президент не подписывает эти законы и возвращает их с возражениями в Палату представителей. Депутаты, которые работали над этими законами 6 лет, соглашаются с возражениями президента. И мысль о том, что в Конституции предусмотрен порядок преодоления возражений, есть, да, Конституция говорит, что да, президент имеет право не подписать закон, но депутаты имеют право преодолеть эти возражения президента. Они говорят, да, мы, наверное, поспешили, мы согласны с президентом, мы не будем ему возражать. Я говорю, ну как вы можете вот согласиться? Вы, ну вот получается, вы свою работу не цените, но президент может ошибиться. У вас эти изменения согласованы, там, их ждет бизнес-сообщество, их ждет международные финансовые структуры, которые хотят там работать. Нет. Там комиссия выносит решение о том, что согласиться с возражениями президента. И точно так же, практически единогласно, Палата представителей принимает решение согласиться с возражениями президента. Ну, я так зразумеў, што гэта быў такі вот ваш завуаліраваны адказ на тое, што ніхто
абскарджваць рашэнне ці указ прэзідэнта ў Канстытуцыйным судзе не будзе. Не, Я ну буду. конечно, я думаю, что никто не будет. Я буду. Справа у тым, ну, как громадянка со статусом депутата. Звернуться, конечно, можно. Але, коли так казать, мне понятно, чему депутаты промолчали. Потому что, скажем, дозволили себе крыху политизации, ну, потому что их выборщиками являются не вот гэтые громадяне, которые знаходятся в их округах, а их выборщик им и сказал, что треба робить. Это переобраться переобраться в осень 2019 года. Тому, конечно, они не будут перечить своему основному выборщику. До речі, Владимир, може бути, ви відкажете на питання від нашого глядача. Кирил Азаренко питається, чи можна розцінювати плануемый учинок кіраўніка краіны, выборы ў парламент у лістападзе, як цяжкае злачынства альбо дзяржаўная здрада? Я докладно не буду оценивать и не давать формулировки с криминального кодекса пэўным дзеянням, я за это не бяруся. В данной ситуации я скажу то, что я уже казал, что указ президента о призначении выборов на осень 2019 года будет грубым порушением Конституции Республики Беларусь, а менавіта артикул 94 Конституции. А то, чем является такое порушение, ну, это повинны докладно давать, ну, я не берусь на себе давать такие оценки тем іншим дзеянням. Одно хочу сказать, то, что ну, под подобная скажем, диспозиции криминального артикула, про які каже поважаний слухач, ну, підпадають різні діяння державних органів, там, в першу чергу, узурпація влади. Чым з'яўляецца падобная працэдура, ну, я не ведаю, не возьмуся закаментаваць. Спадарня Ганна, калі прыгадваць, вот калі толькі вот вас абралі, ну і вашых калег абралі дэпутатамі парламента, наколькі, калі я не памыляюся, тады ваш склад парламенту не пачаў працу, пока папярэдні склад не прыняў бюджэт, ну там на месяц ці наколькі адцягнулася, то есть працягваў працаваць яшчэ папярэдні склад. Ці магчыма уявіць сабе, што выбары будуць у лістападзе 2019 года, выберуць новы склад парламента, але до, скажем, верасня 2020 года будете працаваць вы, а яны будуць сидеть, чакаць, вучыцца, на кнопки натискать. Это тоже нарушение Конституции, потому что в Конституции четко указаны сроки, когда должна собраться новая сессия там, вновь избранного парламента. И эту сессию назначают в течение 30 дней с даты дня голосования, да, последнего дня голосования, там, как бы второго там, тура или первого, как бы обычно бывает. То есть все очень четко прописано в Конституции в течение 30 дней. Вот, значит, если выборы получается там 7 или 17 ноября, значит до 17 декабря должна собраться сессия, новая сессия парламента. У нас же не может быть в стране два парламента, правильно? Не может. Не может быть. Это у нас не может быть, чтобы не было ни одного парламента. Поэтому установлены вот такие четкие сроки, когда должны быть выборы, да, не позднее 30 дней до окончания сроков полномочий парламента. Потому что страна не может жить без законодательного органа. Парламент – это единственный законодательный орган страны, да, то есть это представительный законодательный орган страны. Да, у нас сейчас есть перекос в пользу другого органа. Ну, формально лічыцца, што не можа існаваць адно без другого. Таму Конституцыя збудавана таким чынам, што да, парламент не может не існаваць в краіне. Таму не может быть такого, что вы посидите, ваш час яшчэ прыйдзе, Бог з ім, што вас абралі раней, ну вот этим дайце дапрацаваць, таму што іх яшчэ не скончыўся мандат. Не, мандат депутатаў гэтага парламента скончыцца з моманту першай сесіі нового парламента, якая павінна адбыцца, як слушна сказала Ганна, в канцы снежня. Таким чином, вы вот не хотите на 10 месяцев ранее сходить с Я депутатом? Не хочу нарушать Конституцию Республики Беларусь. Это основной закон, коим должен следовать любой гражданин Республики Беларусь, вне зависимости от занимаемых должностей, чинов и регалий
і т.д. і т.п. Ведаеце, што скажуць там якія-небудзь звычайныя людзі, якія, можа, не разбіраюцца ў палітыцы, так вот паглядзяць і скажуць: ведаем мы, чаго яна не хоча, вот на 10 месяцаў, там же ж заробкі добрыя атрымліваюць дэпутата, а ім же за 10 месяцаў добрых заробкаў не атрымае. Ну, я никогда не скрывала заработок депутата, точно так же, как я даже не имела права скрыть свои доходы до работы в Палате представителей, и они разятся принципиально. І я нават ведаю, які бок. Да. Ну, ладно, вы да дэпутацтва зараблялі болей, а іншыя? Вот Кстати, депутаты пришли з регионов, там, может быть, заробку у 350 рублев, а тут вот отрымливая вот 1500. И это все равно не является основанием для нарушения Конституции Республики Беларусь. Ни зарплата в 1000 рублей, ни зарплата в 10 копеек не является основанием нарушения закона. Ни в каком виде. Владя, вот логично думать, вот коли адыдзем там ад там Конституции, ну пакуль што не бярем да да развагу, а просто ну вот вырашылі, што перанясем выбары парламенцкія крыху раней. А вот ёсць тлумачэнне, чаму менавіта вот 7 лістапада, чаму вот ну троху раней, але там можа быць у траўні якім-небудзь правесці выбары. Ну вот каб не супадалі, каб не было этой палітызацыі грамадства з-за таго, што і прэзідэнцкія і парламенцкія выбары фактычна ў адзін час, а зрабіць разбежку на 3 месяцы. Вот можно было так ці не? Конечно, можно было бы. Это было бы абсолютно законно. Потому что мы же повинны все-таки, разумець, што календар складаецца так, што не можна атрымацца дзень в дзень 4 гады. Але калі мы кажам пра 3 месяцы, то фактычна гэта дапушчальны калідор, калідор пагрешнасці, які можа быць, і тут ні ў кого пытання не ўзнікае. Чаму, ведаеце, чаму 7 лістапада, а не, напрыклад, не 17, як Ермошна прапанаваў? Я думаю, што это некія сентыменты да гэтай даты. Чужая душа таямніца, таму чым гэта дата падабаецца, можа які-нибудь прыгожы ўспаміны з маленства, не ведаю. А чаму яны адбываюцца зараз, а не ў лістападзе? Мне падаецца, што пажаданне максімальна развесці кампанію, што адна цалкам забылася. Каб яны не былі ніякім чынам звязаныя, каб у нас не атрымалася, бо калі мы праводзім у траўні, то это вельмі блізка к даце прэзідэнцкіх выбараў. Тады атрымліваецца, што у нас 10 месяцаў, мінімум 6 месяцаў прэзідэнцкая кампанія. А так мы хутенька правядзем зараз, пра яе все забудуць, Спадарня Ганна, на заканчэнне вы так коротко сказали, больш падрабязна, але коротко. Ўсё ж таки, я так зразумеў, што вы хоць і адна застанецеся, але будучы указ прэзідэнта аб прызначэнні даты парламенцкіх выбараў, нейкім чынам спрабаваць абскарджваць ці... Но мы посмотрим, в каком будет виде этот указ, потому что если формально предположить, что этот указ будет о том, что провести выборы в Палату представителей такого-то числа, то есть если, какие правовые юридические основания будут для того, чтобы оспаривать этот нормативный правовой акт? Ну, а спрэчваць яго можна як? Вот звяртацца у Конституцию. Нет, еще раз, мы уже неоднократно заявляли, что сам депутат обратиться в Конституционный суд не может. Может обратиться только Палата представителей как орган, либо Совет Республики. То есть. У вас, калі будзе магчымасць, то якая? Все ж таки, яшчэ раз. Обратиться в Палату представителей с заявлением о рассмотрении на предмет соответствия Конституции указа президента о назначении выборов. Дзякуй вялікі. Такім чынам мы прыйшлі да высновы, што выбары сапраўды не датэрміновыя, яны тэрміновыя, але парушана канстытуцыйная норма, якая вызначае канкрэтны тэрмін дзеяння дэпутатаў. 4 гады, а калі выбары будуць перанесеныя, то скараціцца тэрмін дзейнасці дэпутатаў фактычна на 10 месяцаў, што супярэчыць Канстытуцыі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, у нас в гасцях была Ганна Канапацкая, дэпутат Палаты прадстаўнікоў і коаардынатар кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары. Владзімір Лапковіч, Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.